Добры вечар, шаноўныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вамі ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім добры вечар, Сяржук, як заўсёды, рады цябе бачыць. Як заўжды, то Сёння ўзаемна, Іван. чацвер, і Чацвер. наша традыцыя працягваецца. Так, канешне, курсы, але сёння у нас заключныя заняткі У калі можна так тэлевізійным сказаць. сезоне. Так, заключны выпуск курсаў, але будзем працягваць далей ужо. Але без экзаменаў, без экзаменаў, тэстаў. Без экзаменаў, і мы крыху парушым наш такі храналагічны парадак. Так, калі у нас там было Полацкае княства, то мы не можам абысці увагай такую падзею, як вызваленне нашага горада Віцебска ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Непасрэдна гэтай тэме будзе прасвечана Ну, таму што пра сённяшняя вызваленне Віцебска ўсе так нешта асноўнае ведаюць, Ну, але так, як так. на самой справе ўсё адбывалася, ось сёння і даведаемся. Паспрабуем за гэты Паспрабуем. невялікі прамежак часу даведацца. Пачынаем. Пачынаем. Яшчэ раз добры вечар, шаноўныя тэлегледачы, і будзем адразу знаёміць з нашымі гасцямі. Ну, з Дзянісам Юрчаком уже ўсе знаёмы, я думаю, але все роўна прадставім: гэта кандыдат гістарычных навук, дацэнт Дзяніс Валерьевич Юрчак. І нашы госці вось гэтай форме, пра якую даведаемся пазней, гэта Александр Пастэрнак, намеснік камандзіра 350 паветрана-дэсантнага батальёна па ідэалагічнай рабоце, так? Так. Намеснік камандзіра. І Ганна Пастэрнак, выкладчык кафедры гісторыі Беларусі нашага Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Міронавіча Машэрава. І Александр і Ганна з'яўляюцца удзельнікамі клуба ваенна-гістарычнай рэканструкцыі «Памяць». Усё правильно? Все правильно, да. Все правильно. Добра. Ну, як заўжды, Денис Валерьевич, я думаю, адразу вам слова, з чаго пачнем, з чаго пачыналася вызваленне, якія моманты асноўныя? Ну, будзем пачынаць вызваляць. Абавязкова. Наконт вызвалення класічна мы арыентуемся, канешне, на тую дату, якую недавно адсвяткавалі, 26 чэрвеня 44 года. Віцебск быў вызвалены ў выніку рэалізацыі аперацыі «Баграціён», але пры гэтым трэба ўлічваць той факт, што пэўныя умовы для вызвалення Віцебска склаліся значна раней. Больш таго, прадпрымаліся спробы вызвалення, пра якія мы часта не кажам, на якія не звяртаем увагу, хаця яны самі па сабе таксама вельмі цікавы. Ну, чаго варта толькі прыгадаць, што у прынцыпе Віцебск упершыню мог быць вызвалены яшчэ на пачатку 42 года. Вось ён 44, а вось ён 42. Як так сталася? Ну, усе ведаюць добра, што з 5 на 6 снежня 41 года 41-го. савецкія войскі перайшлі ў контрнаступ под Москвой. У выніку яны не толькі выратавалі савецкую сталіцу, але і здолелі адкінуць праціўніка ад савецкай сталіцы даволі на значную адлегласць. А пры гэтым, рэалізуючы поспех, у прынцыпе перадавыя сілы на той момант Чырвонай арміі маглі прабіцца і значна далей. У прынцыпе, такая задача і была пастаўлена. У выніку трэцяя і чацвёртай ударнай арміі яны рушылі ў накірунку Вялікія Лукі, Віцебска, Орша. Таму наступ пачаўся 19 студзеня, і у прынцыпе сапраўды з'явілася усе падставы дзеля таго, каб горад Віцебск мог быць вызвалены яшчэ зімою з 41 на 42 год. Праўда, трэба ўлічваць некаторыя акалічнасці. Ну, па-першае, рэзерву ўжо не хапала дзеля таго, каб развіваць гэты поспех. Больш таго, асноўны удар наносіўся той же чацвёртай ударнай арміі, ён наносіўся на стыку групы арміі Поўнач, групы арміі Цэнтр. З аднаго боку, флангі ў немцаў не былі добра абаронены, можна сказаць. Больш таго, тут была такая лясістая мясцовасць, і ў выніку можна было гэтым карыстацца. Таму у лютым сапраўды ствараюцца падставы дзеля таго, каб Віцебск мог быць вызвалены сіламі чацвёртай ударнай арміі. У прыватнасці, сюды былі кінуты сілы 249 стралковай дывізіі савецкай, якая была ўзмоцнена іншымі фарміраваннямі. Асноўны накірунак ён быў вось атрымоўваецца, з поўначы ад Дзвіны, і гэтыя сілы яны рушылі ў накірунку Віцебска. Ну, асноўны накірунак гэта ў раёне, скажем так, Веліж, Тарасенкі, Астраўскія, Лужасна. У выніку мы можам смела казаць, што 3 лютага. 42 года савецкія сілы стаялі на подступах Віцебскай. У прынцыпе, яны былі ля самага горада. З раніцы спачатку взяли Лужесна, а затым перадавыя часці дайшлі да акраіны горада. Пытанне ў тым толькі, што немцы таксама не сядзелі на месцы, немцы ўжо павінны былі рэагаваць, яны выдатна разумелі, што не трэба даць магчымасць савецкім сілам уклініцца на стыку групы армій, тым больш гэта было вельмі для іх небяспечна, таму сілы у раёне Віцебска былі ўзмоцнены. Больш таго, 51 стралковая брыгада, якая ў гэты момант штурмавала Сураж, вось Суражам не атрымоўвалася, там значна большыя сілы немцаў былі сканцэнтраваны, і ў прынцыпе немцы ўжо паўднёвы бераг Дзвіны яны вельмі добра кантралявалі, і тыя ж наши Немагчыма было падступіцца. Нашыя перадавыя, ну, падступіцца можна было, але нашыя перадавыя часці, якія дайшлі Віцебска, яны таксама добра разумелі, што яны самі маглі ўвайсці ў кацёл, яны маглі быць проста абкружаны і знішчаны. Таму затрымлівацца доўга не было сэнсу, не было магчымасці. Без падтрымкі працягваць далейшае наступленне і па меншай меры вызваляць Віцебск на той момант, ну, было нерэалістычна. У выніку лютаўскае наступленне, яно у гэты ж дзень, 3 лютага, прям паступова пакідаюць Лужасна. 5 лютага нашыя сілы замацаваліся ў раёне Астраўскіх, але працягвалі адступаць. Ну, у выніку быццам бы гэта наступленне нічога не дало, хаця яно дало зусім іншае. Славутыя Суражскія вароты, якія ўтварыліся, яны ўтварыліся якраз дзякуючы вось гэтаму прарыву, таму тая тэрыторыя, па сутнасці, ад Суража ці ад Вележа, як мы будзем. Ну, калі ад Суража, дык гэта з Тарасенкі, гэта другі бок Дзвіны, і да Усвят, вось 40-кіламетровы прагал, прарыў лініі фронта, славутыя Суражскія ці Віцебскія вароты, яны ўтвараюцца дзякуючы вось тым самым актыўным дзеянням у лютым 42 года. Таму свой вынік гэта аперацыя мела. І ў выніку да 28 верасня 42 года Суражскія вароты існавалі як сапраўдная дарога жыцця, таму што там можна было і перакідваць нашы падраздзяленні і дыверсантаў накіроўваць у тыл і ў сваю чаргу выводзіць мірнае насельніцтва, параненых, пастаўляць сюды зброю, амуніцыю, медыкаменты, харчаванне і так далей. Таму Суражскія вароты рэальна маюць стратэгічнае значэнне на той момант. Ну, мне так падаецца. Я скажу пару слов про Конечно, Витебские ворота долучайтесь, еще. долучайтесь. Суть в том, что Витебские ворота, по сути, действительно были единственной артерией, которая связывала тыл и большую землю. Абсолютная дорога жизни. Тоже Ладожское озеро в Ленинграде, да. Это, ну, представьте себе, да, сложная ситуация на фронте вокруг Витебска нашего. И тут 9 месяцев ожесточенных боев удерживается эти 40 километров. Это довольно обширная, большая территория, на удержание которой тоже нужны силы, возможности, да, и абсолютно верно. Наверное, не было большого смысла тогда отправлять всех же сюда, на освобождение Витебска, для того, чтобы опять-таки все попали в котел, да, потому что тоже реалистично надо было на эти вещи смотреть. Это, по сути, единственная дорога, которая дает возможность многим людям, в основном подпольщикам, партизанам, наладить связь с большой землей, укрепиться. И та же Вера Захаровна Хоружая на последнее свое боевое задание проходит через эти Витебские ворота, приходит к нам в Витебск для организации, собственно говоря, подпольного подпольного движения. Движения. И для партизанского движения, подпольного движения, это очень большое подспорье было, потому что действительно было много возможностей закрепиться и отметить появление этих частей, которые были. Я имею в виду партизанские отряды, бригады. Ну и не менее важное значение ворот — это создание первой белорусской партизанской бригады. Мы прекрасно знаем такого партизана, как батьку Миная, Миная Шмырева, да, и, собственно говоря, как раз-таки успешные действия 4-й ударной армии, его отряды дали возможность удержания этих ворот, и образуется первая белорусская партизанская бригада, которая, собственно говоря, на слуху у всех везде. И, Которую все знают, да. Конечно, да, и на благодаря просторах которой, бывшего да, Союза, получила, собственно говоря, развитие все остальные дальнейшие бригады, которые работали, функционировали на территории нашего района. Поэтому это не то чтобы не результативное, да, наступление нашей армии, но это очень достойный, скажем так, успех для того периода. И ведь могло этого не быть, с одной стороны, да, но с другой стороны, абсолютно грамотное руководство и грамотные решения, которые были приняты. Мы получили Витебские ворота, да, мы не освободили Витебск, но при этом 9 месяцев партизанских зон, где люди могли жить, спасаться, и те же женщины, дети, которые увозились из этих оккупированных территорий, получили шанс на жизнь в дальнейшем. Дзяніс Валер'евіч, мы казалі пра тое, што не будзем зараз паказваць. Зараз некалькі слоў ўсё ж таки скажу Ну, наконт давайте. Сурожскіх варот. Сапраўды, вось мы кажам, партызанскія зоны, і гэта мы заўсёды на гэта акцэнтуем увагу, але пры гэтым Сурожскія вароты, яны унікальны самі па сабе, таму што гэта не зусім партызанская зона, гэта не частка, занятая партызанамі на акупаванай тэрыторыі, гэта сапраўдная дарога жыцця, гэта на стыку групы арміі «Цэнтр», група арміі «Поўнач», таму гэта унікум для Вялікай Айчыннай вайны. Вось мы будзем казаць, Віцебск у гэтым плане некалькі разоў унікальны, як дзякуючы таму, што вось у 42 годзе фактычна былі пэўныя падставы для яго вызвалення. Наконт увогуле нечаканасці ўдара шмат можна прывесці прыкладаў, але мне вось запомніўся адзін прыклад, калі немцы зайшлі ў вёску Николаева под Віцебскам, прычым момант крыху смешны, яны просто ўвогуле не ведалі пра тое, што там ёсць савецкія часці, а ў гэты момант Чырвоная армія ўвогуле знаходзілася ў вёсцы. Немцы зайшлі ў першую хату, селі, і першае, што яны ўбачылі ў акно, яны бачылі чырвонаармейцаў, прычым у вялікай колькасці. Яны закрыліся, зачыніліся ў хаце, але пры гэтым гаспадыня умудрылася свайго малога хлопца, сына, выправіць з дома, каб ён папярэдзіў чырвонаармейцаў. Ён папярэдзіў, немцы ў выніку ўзялі, а гэты хлопец у выніку стаў адным з тых людзей, які даводзіў да нас праўду пра дзейнасць партызан у Віцебскім раёне. Гэта Анатоль Ганчароў. Вось як сталася. Таму прыкладаў падобных шмат. Немцы рэальна не чакалі з'яўлення чырвонаармейцаў 42. Ну, зразумела, што тыя, хто быў дасведчаны, тыя, хто меў інфармацыю, яны разумелі, што адбываецца, але вось на месцах. Да, но видеть советские танки на берегу реки, это было очень большой неожиданностью в 1942 году, когда, собственно говоря, немцы довольно, ну, насколько эту местность комфортно себя ощущали на нашей территории в тот Ужо период амаль што времени. гаспадарамі, да? Да, и, конечно, они никак не могли подразумевать, что вдруг это случится. Поэтому, конечно, и, собственно говоря, этот стык не совсем был укреплен немецкой армией, что позволило, конечно, нашим партизанским отрядам и действующей Красной армии удержать этот разрыв на этом стыке. Ну, Галоўная надзея, якая была дадзена жыхарам. Вось спачатку немцы Безумоўна. казалі, што яны ледзь не Новы год уже збіраюцца сустракаць, а тут праходзіць месяц пасля Новага года, і Чырвоная армія ўжо ля Віцебска. Ўжо так. Атрымайце. Таму значная падзея, і наконт значнасці ўсё ж такі 249 стралковая дывізія была адведзена назад. Больш таго, яе перайменавалі ў 16-ю гвардзейскую. Потым надалі ордэн Леніна якраз за вось гэтыя баявыя дзеянні, но яна перайшла ў рэзерв на пэўны час, таму што падраздзяленню трэба было перадахнуць перад далейшымі баявымі дзеяннямі. Ну і акрамя таго, 311 чалавек былі ўзнагароджаны ордэнамі і медалямі якраз за баявыя дзеянні вось на тэрыторыі па патэнцыйным вызваленні Віцебска. Так што першая спроба вызвалення — гэта 42 год. Вось прабачце, вось з'явіліся гэтыя Сурожскія вароты і 9 месяцаў існавалі. Гэта ж не азначае, што вось яны з'явіліся і ўсё. Гэта азначае, што увесь час ішлі баі, каб утрымаць так вось гэты вароты. Разрыв на фронте. Прорыв, да. Ну да, конечно. То есть вообще бои эти имели отношение как локальные местные бои, да, они не были сражениями, о которых мы можем говорить, да, как знаковые сражения Великой Отечественной войны, ну, опять-таки, относительно знаковые, да. Но, конечно, бои шли постоянно, потому что партизанам нужно было удерживать. И, насколько я знаю, на первые почти 2 месяца немцы даже не знали существования этих Витебских ворот как таковых, да. И, ну, представьте, да, что можно через эту дорогу перевести за эти 2 месяца. И, конечно, немцы всегда предпринимали попытки ликвидации этих ворот. Это совершенно нежелательный разрыв, тем более территория, которую они могут поступиться и никак не могут ее контролировать. Безусловно, но попытки делались, довольно часто делались. И вот, собственно говоря. Карта у нас появилась. Ну, у нас з'явілася карта, але так, што гэта? Ну, гэта мы бачым другую спробу вызвалення, ўжо да яе падыдзем. Гэта Гарадоцкая аперацыя, найбольш паспяховая аперацыя. З тых аперацый, якія праводзіліся у 43, на пачатку 44 гадоў, гэта сілы ўжо былога Калінінскага, на той момант Першага Прыбалтыйскага франтоў, калі дзякуючы наступальным дзеянням вось Гарадоцкі балкон, які мы бачылі, ён быў ліквідаваны, а галоўнае, што быў вызвалены раённы цэнтр, акрамя таго даволі вялікая колькасць дробных населеных пунктаў. Ну вось яна, Гарадоцкая наступальная аперацыя. Калі казаць увогуле пра другую спробу, ну, ўжо адыдзем ад карты. Ну, балкон сам по сабе, вось ён характэрны, мы бачым выступ, і тое, што гэты выступ быў ліквідаваны, гэта ўжо было вялікае дасягненне, але, на вялікі жаль, ну, гэта адно з усяго толькі за адно з дасягненняў Чырвонай арміі у перыяд баёў 43 44 гадоў. Наконт гэтага перыяду што можна сказаць? Тут прадпрымаліся шматлікія спробы, разумеючы, што Віцебск і увогуле Беларусь мела стратэгічнае значэнне. Вось нават на гэтай карце мы бачылі своеасабліва, што на поўначы значная частка яна ўжо знаходзілася пад кантролем саветаў, у той час як Віцебск і значная частка Беларусі была своеасаблівым выступам, скіраваным у бок Масквы. З аднаго боку, гэта самы кароткі шлях на Берлін, а з другога боку, гэта самы кароткі шлях на Маскву, і таму пакідаць плацдарм немцам ніхто не збіраўся. У выніку спробы прадпрымаліся, у тым ліку у выніку Смаленскай наступальнай аперацыі ставілася задача па вызваленні Віцебска. Калі Смаленская наступальная завяршылася у кастрычніку 43 -го года, ставілася канкрэтная задача: здаецца, до 10 кастрычніка Віцебск павінен быў быць вызвалены. Пытанне ў тым, што рэальных магчымасцяў дзеля таго, каб зламіць супраціўленне немцаў у гэтым раёне, но гэта было вельмі праблематычна. Патрэбны былі рэзервы, патрэбна была падтрымка, больш таго, немцы гатовы былі трымаць гэты выступ таксама да апошняга. У выніку мы маем тое, што, напрыклад, вось Першы Прыбалтыйскі, гэта самая паспяховая аперацыя, якую мы паказалі, Гарадоцкая аперацыя. Пры гэтым былі і не такія паспяховыя рэгулярныя спробы вызвалення Віцебска. Найбольш часта гэтыя спробы прадпрымаліся Заходнім фронтам, тым Заходнім фронтам, які у будучым стане асновай для Трэцяга і Другога Беларускага франту. Тут таксама былі ваенныя аперацыі, арганізаваныя ў накірунку Віцебска, толькі аршанскіх аперацый было 5. Пяць разоў на кірунку Оршы арганізоўвалі наступленне, але гэтае наступленне не давала такога эфекту, які чакаўся. Два разы наступалі ў богушэўскім накірунку. І яшчэ тры разы наступленні былі ў накірунку Віцебска. Але гэтыя наступленні не давалі таго, чаго ад іх чакалі. Ну, просто каб параўнаць, мы маем канкрэтную дату, напрыклад, 8 кастрычніка 43 -го года вызвалена Лёсна. Ад Лёзна да Віцебска, ну, максимум 40 кіламетраў. 40 кіламетраў, так. Віцебск вызвалены 26 чэрвеня 44. Вось гэты час. Гэтыя 40 кіламетраў нашыя войскі прабіраліся. Гэта не значыць, што фронт там стаяў. Наадварот, па сутнасці з кастрычніка па канец сакавіка, з кастрычніка 43 па канец сакавіка рэгулярна прадпрымаліся спробы праламаць абарону, прарвацца да горада. Але ўсё гэта не атрымоўвалася, больш таго, савецкія сілы не неслі велізарныя страты. Ну і проста ў якасці прыклада: за гэты час толькі 33 армія на берагах Лучосы, на тэрыторыі, якая 5 на 8 кіламетраў, страціла каля 40 тысяч байцоў. Ох. Вось яно, параўнанне. І вось чаму у нас зямля ўся абелісках і вся ў вайсковых пахаваннях. Па адной простай прычыне: тут доўга стаяў фронт, доўгі час гэты фронт спрабавалі ускрыць, узламаць, прарвацца, але зразумела, што далёка не ўсе аперацыі будуць паспяховыя. Немцы абараняліся да апошняга, тым больш што вясной 44 года у іх увогуле стаяла глобальная задача ні ў якім разе не здаваць Віцебск. Віцебск аб'яўлены адной з 11 крэпасцей уздоўж на беларускім балконе, прычым гэта напэўна самы умацаваны горад. У горадзе па сённяшні дзень можна ўбачыць нямецкія доты. Вакол горада рэгулярна ў кожным лесе мы ўбачым траншеі, у тым ліку і бетонныя ўмацаванні, тыя ж доты ёсць. Ну, па Дзвіне праплысці, калі мы ўбачым два доты дакладна вось на класічным маршруце. У Бароніках увогуле на гарадзішчы ранняга жалезнага веку стаіць дот, які прыкрывае лучос. Таму вакол горада падобных аб'ектаў дастаткова, яны сведчаць пра тое, якое значэнне надавалася гораду. Горад увогуле немцы не павінны былі здаваць. Прычым, па сутнасці, пад кіраўнік абароны Віцебска з нямецкага боку, ён рызыкаваў сваім жыццём, калі б ён гэта здаў. Але вынік Як стратэгічна важны аб'ект. Вынік мы ведаем усяго гэтага: рашэнне фюрера пра тое, што Віцебск — горад крэпасці, но ўсё ж таки не спыніла ні Чырвоную армію, ні тых, хто дапамагаў Чырвонай арміі і садзейнічалі ўсё ж таки таму, што у чэрвені 44 Віцебск быў вызвалены. Добра, Дзяніс Валерьевич, давайте пакуль што да афішы. Мы ўсё ж таки разбяремся, у нас сядзяць людзі ў форме і прадэманструем, можа, я ведаю, што гэта форма розных гадоў, так? Так. Кожны можна пра сябе распавесці, можна нават устаць, паказацца, як гэта выглядае. Зараз выглядае так, што да мяне прыйшлі людзі з ваенкамата. Пакуль што так, але У нас трэба. не те. Прычым Іван са стрэльбай нешта награшыў. Са стрэльбы гэта да цябе, а да мяне проста. Значит, ну, наверное, рассказ свой хочу начать с того, что, вспоминая освобождение города Витебска, необходимо, наверное, вспомнить и защитников, которые в 1941 году отдали свои жизни и, соответственно, защищали город. Мы покажем форму двух периодов войны. На мне представлена форма 1940, на 1941 год. Воинское звание на этой форме – это младший политрук. В пехоте, в обычной, это звание равнялось как лейтенант. Значит, вся форма образца 1935 года. Это бриджи шерстяные синего цвета, гимнастерка для нашего состава, фуражка, это все 1935 года. Соответственно, форма жены моей, это уже на 1943 год. Здесь уже идет, прошу прощения, 6 января 1943 года вышел новый приказ, по которому военнослужащие Красной Армии должны были снабжаться новой формой одежды. Соответственно, гимнастерка уже со стоящим воротничком, погоны, которые были введены 6 января. Юбка все та же 35 года, тоже шерстяная, ну и, соответственно, и фуражка. А чаму змянілася форма? Гэта больш зручна, прасцей пастаўляць яе, я не ведаю, Ну, Всё-таки- ці якасць, да? Объясню. Значит, вот эта форма, которая сейчас на мне, это начало войны, 1941 год, так как ее встречали в Брестской крепости, допустим. Уже буквально в сентябре пошли первые изменения по форме одежды. И вот эти все петлицы, которые были красного цвета, звезды красные, все золотые пуговицы, все это дело маскировалось и уже вводилось защитного цвета. Все петлицы, эмблемы были защитного цвета. Пуговицы черного либо зеленого цвета. После этого, опять же, ввиду того, что изменилась определенная обстановка, да и с погонами так намного сручней и удобнее так пользоваться. Погоны были введены еще при царской армии, и на складах их еще было довольно много. Гимнастерки, соответственно, тоже они больше были в основном царские, ну, в большинстве своем. Поэтому, чем шить по-новому новую форму, можно было просто воспользоваться старыми царскими складами. Ну и вообще во всех армиях мира, грубо говоря, принято погоны носить на плечах. Это сручнее, удобнее и как бы нагляднее видно военнослужащему, какое звание представляет человек. Допустим, с далекого расстояния трудно определить, допустим, кубики у меня там и треугольники или шпалы те же самые. Поэтому на погоны даже можно метров с 20, с 30 узнать по звездочкам, кто, соответственно, стоит. Здесь форма представлена лейтенанта медицинской службы, начальника медицинского пункта, соответственно, батальона либо отдельной воинской части. Но это что касается формы одежды. Вообще у нас ее довольно много, как бы разных образцов и видов, и по родам войск очень много. Но вот сегодня мы представили вот именно два периода, которые, я считаю, очень важные, и 41-й, потому что сейчас такая тенденция пошла, что народ видит форму победителей в фильмах и в различной агитации. В основном мелькает форма 1943 года. И все забывают, как выглядели военнослужащие в 1941 году, те, которые защищали Брестскую крепость и наш город в 1941 году защищали, соответственно. Даже люди моего возраста и подрастающее поколение, много мероприятий мы проводим. Хочется, чтобы, конечно, узнавали и эту форму, чтобы знали, как военнослужащие Красной армии были одеты и тогда, и как их деды, грубо говоря, защищали нашу родину. Ну вось форма змяняецца, а кірзавыя сапоги-то застаюцца? Сапоги хромовые. Хромовые. Все ж таки, Иван, вось так. Скажу еще пару слов, пока дойдем до сапог, вернемся к ним. Вообще, на самом деле, очень часто вводились какие-то реформы по изменению формы и внешнего вида бойцов Красной Армии. И все делалось исключительно для практичности и удобства солдат. Да, было много нареканий на начальный этап войны о том, что, естественно, невозможно по петлицам определить воинские звания, отличия воинские. Поэтому все это упрощалось и делалось для того, чтобы было проще бойцам. Те же самые зимняя форма одежды, которая очень полюбилась нашей армии, она была неизменной практически на весь период войны и всегда заходила на ура, потому что она была практичной, удобной, в ней всегда было тепло. И больше смотрели на удобство и комфорт военнослужащих, чтобы, собственно говоря, понятно, что не все вопросы можно было решать и нарекания солдат, да, но их старались решать и старались, собственно говоря, их выполнять. При этом, правильно, как отметил Александр, не было смысла изобретать что-то новое, да, когда там можно слушать комментарии, ничего даже не могли придумать. Да? Ну, собственно говоря, зачем это придумать, когда в основном вернулись к истокам, да, к форме Российской империи, удобные гимнастерки, минимально времени для того, чтобы их одевать, за ними ухаживать, и все это было практично и удобно. И поэтому довольно логично было вернуться именно к этому, ну, по крайней мере, внешнему виду. Да? Все остальное, конечно, там с духом времени менялось и оснащалось всем соответствующим. Ну и как, наверное, итог, вот то, что касается формы одежды 1943 года, грубо говоря, она продержалась до 1969 года. То есть, да, какие-то изменения были, видоизменения, там пуговицы менялись, они были уже не латунные, там пластмассовые, железные и так далее. Но, в принципе, она такая оставалась до 69 года. Только в 67-м, прошу прощения, в 67 году уже пошли первые преобразования в форме одежды, там уже менялись кителя. Но в основном, что касается пехоты и остальных родов войск, они ходили, в принципе, вот, солдаты в такой форме до 67 года. Это показывает, насколько это была качественная форма, насколько она была удобная для военнослужащих и актуальна тому времени, периоду, в котором, соответственно, находились. Добра, дзякуй вялікі. Мы зараз будзем працягваць, але перад гэтым давайте паглядзім афішу, што адбываецца ў нашым горадзе. Золотое кольцо Витебской Двина приглашает на персональную выставку декоративно-прикладного творчества от Людмилы Волкович-Борис «Чудесный мир творчества». Зрители ждут вытянанки и аппликации соломкой. Художественная аппликация соломкой – традиционный вид народного искусства Беларуси, которым в наши дни владеет всего несколько десятков мастеров. Выставка открыта с 10:00. Арт-центр Марка Шагала представляет выставку цветных и черно-белых литографий и ксилографий из собрания музея «Марк Шагал и художники европейского авангарда». Творчество Марка Шагала занимает особое место в истории авангардных течений XX века. Приверженность Шагала к фигуративности подразумевает свободу толкования, которая под его кистью превращается в способность делать реальность аллегорией. Выставка работает с 11:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет романтическую комедию «Самое желанное». Немолодой киносценарист Матье ищет сюжет для нового фильма и надеется найти путь к сердцу Роксаны, своей музы. Матье придумывает для любимой все новые и новые приключения. И однажды он приглашает Дэвида, обеспеченного, но очень циничного юношу, который пытается купить чувства женщины. Но происходит невероятное. В сердце молодого повесы зарождается настоящая любовь. Начало спектакля в 19:00. Вось такія мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе, а мы працягваем вызваляць Віцебск. З формай мы ўжо пазнаёміліся, рухаемся далей. Форма ёсць, можна вызваляць. Зброя таксама. Зброя ёсць, так. Наконт вызвалення Віцебска, сапраўды, нягледзячы на тыя спробы, якія прадпрымаліся раней, усё ж такі будзем арыентавацца на сярэдзіну 44-го года, тым больш што у красавіку 44 нашыя сілы перайшлі да абароны. Што гэта азначала? Гэта не азначала, што мы збіраемся вось абараняцца, урэшце рэшт сілы скончыліся. Наадварот, гэта была падрыхтоўка, і все выдатна на месцах гэта разумелі, што гэта была падрыхтоўка для новых наступленняў, тым больш што ў гэты момант і рэарганізацыі ўсе завяршаюцца, з'яўляецца, ну, замест Заходняга фронту утвараецца трэці і другі беларускі, з'яўляюцца новыя кіраўнікі і ў франтоў асобных армій. Гэта азначала, што армія да чагосьці рыхтуецца. Пытанне, да чаго. Распрацоўваецца славутая беларуская наступальная вызваленчая аперацыя, якая атрымала кодавую назву «Баграціён». Прычым распрацоўваецца яна вельмі таемна, і па сутнасці немцы да апошняга не ведалі, як гэта аперацыя будзе рэалізоўвацца і дзе будуць наносіцца асноўныя удары. Ну, яны добра разумелі, чым гэта ўсё завершыцца. Канешне, усім было зразумела, што савецкія сілы будуць ліквідаваць, спрабаваць ліквідаваць балкон. Пытанне толькі, беларускі балкон, выступ, пытанне толькі калі, пытанне толькі, з якіх накірункаў будуць асноўныя удары, тым больш што нават кіраўнікі арміі, кіраўнікі франтоў прыгадвалі, што калі абмяркоўвалася пытанне, адкуль па Віцебску наносіць асноўны удар, вось гаворка стаяла ў першую чаргу нанесці удар на паўночным захадзе ад Віцебска, на паўночным захадзе ад Віцебска ў раёне Шуміліна, дзе не самыя перспектыўныя умовы для наступлення і плюс яшчэ заходнюю Дзвіну, якую трэба фарсіраваць, каб абыходзіць Віцебск з гэтага боку. І стаяла пытанне, ці трэба так рабіць, і рашэнне прымаў Сталін. Ён якраз звярнуў увагу на тое, што вораг таксама ўпэўнены, што нанесці у раёне Шуміліна буйнымі сіламі мы не зможам. І вось гэта нечаканасць, калі вораг сапраўды не верыць, трэба было зрабіць так, каб гэта было рэалізавана на практыцы. Но ў выніку атрымалася тое, што атрымалася. А наконт падрыхтоўкі аперацыі «Баграціён», суадносіны сіл, канешне, тут былі ўсё было добра падрыхтавана. А пры гэтым трэба ўлічваць, што немцы ўсё роўна тут мелі дывізіі групы армій «Цэнтр». Прычым агульная колькасць нямецкіх сіл, якая тут была сканцэнтравана, гэта каля 900 тысяч чалавек. Гэта велізарная сіла. У адной супраць іх было выстаўлена каля 1 200 000 савецкіх салдат. Ну, суадносіны па гарматах, па самалётах, па танках былі на нашым баку, але з другога боку ўсё ж такі абараняцца прасцей. Абараняцца можна меншымі сіламі. Больш таго, мы казалі пра горад-крэпасць, мы казалі пра лініі абароны, ну, увогуле усходні вал славуты, калі немцы стварылі па сутнасці шмат эшаланіраваную лінію абароны, і возьмеш першы эшалон, ты атрымаеш другую лінію супраціўлення. У выніку у тым ліку прыгадваецца і славуты мядзведжы вал, пра які мы быццам нідзе дакументальна не бачым, што ён існаваў як частка мядзведжага валу, але Но в народе это закрепилось, да. Але пра яго рэгулярна прыгадваюць. Вось як зразумець, адкуль гэтая назва пашла, але гэта частка лініі абароны вакол Віцебска, ну, назва таксама. Ну, і дзе ж ён быў? Ну, вакол Віцебска быў, як Мядзвежы. частка абароны. Мядзвежым лесам калісьці называлі тыя пушчы, якія знаходзіліся вось на поўнач ад Астраўскіх, туды ў раён Усвят, у раён Вележа, можа, адсюль гэтая назва, але гэта толькі гіпотэза. Ну, в любом случае, как часть восточного вала, да, который, собственно говоря, был. Ну і наконт вызвалення ўсё ж такі. Аперацыя «Баграціён», чатыры асноўныя франты. Гэта першы прыбалтыйскі, які ажыццяўляў наступленне ў раёне Віцебска. Гэта трэці беларускі, зноў ж такі наступленне ў раёне Віцебска. Далей ішлі на поўдзень другі і першы беларускія франты. Агульнае наступленне было запланавана на 23 чэрвеня, яно было рэалізована. Праўда, спачатку 20 чэрвеня аперацыю распачынаюць партызаны. Распачынаецца трэці этап рэйкавай вайны, калі ізноў у чарговы раз масава нямецкія эшалоны паляцелі пад адхон, актыўна разбіраліся чыгуначныя шляхі, наносіліся іншыя, дакладней, праводзіліся іншыя дыверсіі на камунікацыях, каб стварыць складанасці для немцаў у перабросцы сіл, ну і гэтак далей. У сваю чаргу 43 армія распачынае, можна сказаць, нават распачынае аперацыю «Баграціён» крыху раней. 22 чэрвеня яны распачынаюць так званую разведку боем. Яны просто, каб зразумець, ці не даведаліся немцы пра іх планы, каб зразумець, ці не змянілі яны свае пазіцыі, яны пачынаюць абстрэл, каб немцы заявілі пра сябе і стала зразумела, хто дзе. І ў прынцыпе камандаванне. Першая прыбалтыйская на той момант ужо разумее, што немцы не гатовыя. Немцы не ведаюць пра, ну, па меншай меры усе падставы для гэтага ёсць. Сцвярджаць, што немцы не падрыхтаваны да заўтрашняга наступлення. Таму 23 чэрвеня 44 года пачынаецца легендарная наступальная аперацыя «Баграціён», тая аперацыя, якая вызваліла Беларусь, якая садзейнічала ў першую чаргу спачатку вызвалення Віцебска, затым вызваленню Мінска 3 ліпеня. Якраз на днях мы адзначалі гэта вялікае свята ўсяго беларускага народу і ўсяго былога савецкага народу у тым ліку. Але калі мы будзем казаць пра віцебскую частку, менавіта вызвалення Віцебска, давайте дадзім, напэўна, карту. Вось яна Вось з'явілася. мы бачым карту і мы бачым Віцебск. Віцебск выступае таксама своеасаблівым балконам, скіраваным у накірунку Масквы, у накірунку Смаленска. І мы бачым, што і на поўначы, і на паўднёвым усходзе нашыя сілы, у першую чаргу 43 армія першага прыбалтыйская, 39 армія трэцяга беларускага, яны ўжо былі, скажем так, абкружылі Віцебск з некалькіх бакоў. І вось гэтае наступленне, якое было рэалізавана, прывяло до таго, што па сутнасці на трэці дзень пачатку аперацыі, 25 чэрвеня, сілы 43 і 39 арміі сустрэліся ў раёне Гняздзілавіч. Гэты пункт мы бачым на паўднёвы захад ад Віцебска. Зараз гэта траса Віцебск — Мінск, Віцебск — Лепель, мястэчка крыху інакш называецца, зараз гэта Гняздзілава. Ну, там яшчэ побач Будзілава ёсць, таму тыя, хто прыязджаюць, яны звяртаюць на назвы заўсёды ўвагу. Але вось, па сутнасці, калі сілы з'ядналіся пад Гняздзілавічамі, гэта азначала, што вакол Віцебска лавушка закрылася. Нямецкія сілы, якія павінны былі ўтрымоўваць Віцебск, апынуліся ў віцебскім катле. У тым катле, у якім яны потым і згінуць назаўсёды. Наконт 25 стала зразумела, што сілы нямецкія закрыты, а на наступны дзень ужо Віцебск быў узяты. Прычым казаць, як ён быў узяты, ну, трэба ўлічваць, што ізноў ж такі да горада сілы падыходзілі з розных бакоў. Прычым падыход гэта быў не такі просты. Што такое гарадскія баі, мы не можам убачыць, як фронт рушыў, напрыклад, калі вось тут на плане паказана, што фронт там змыкаецца, але ёсць пэўныя акалічнасці. Фронт сам па сабе ён змыкаецца, але у горадзе гэта баі, якія не маюць фронта. Гэта частка, пэўныя невялічкія падраздзяленні, байцы маглі ўклініцца дзесьці, пранікнуць у глыб горада, заняць некалькі будынкаў ці цэлыя кварталы. І па сутнасці з розных бакоў вось Віцебск паступова ён вызваляўся ад немцаў. І найбольш паказальным у гэтым плане з'яўляецца, канешне, сітуацыя вакол сучаснага моста Блахіна. На той момант гэта адзіная транспартная артэрыя, якая злучала Засталася тады ў горадзе, в якая прынцыпе. засталася, якая злучала два берагі заходняй Дзвіны. Ну, шчыра кажучы, я сам доўга думаў, што асноўнай сілай, у першую чаргу Блахін, таксама з'явіўся з правага берага. Але насамрэч, калі чытаць дакументы, мы ўбачым, што сілы Блахіна займаюць у першую чаргу тую частку моста, якая прымыкала да левага Да левага берага, гэта берага, да да. плошчы Перамогі. Да, абсолютно. А дапамога, якая прыйшла, асноўныя сілы, Яна прыйшла з прыйшла з правага другога боку. Да, и поэтому нужно было удержать мост для того, чтобы не дать его не подорвать, не дать захватить. И, собственно говоря, Ну, Блохин трэба было совершает, злучыцца. конечно, совершает подвиг. 12 бойцов, которые в 15 минут удерживают атаки и, собственно говоря, не дают взорваться мосту, захватывают взрывную машинку, собственно говоря, и мост спасен, да, единственная артерия, которая осталась. Прычым яны до конца не былі ўпэўнены, што яны ўсё абяззброілі. Да. Па тых жа ўспамінах, яны просто пераразалі усе правады, якія там былі. Таму што разбірацца, што дзе. Очень сложно было система минирования, да, абсолютно верно. И потом возможности там разобраться на месте, конечно, не было. Поэтому сделали все возможное для того, чтобы спасти мост и дать нашей армии переправиться. Не думаю, что остановило бы это освобождение Витебска, но это заняло бы лишнее время, часы и сбои в режиме, которые тоже По меньшей наши мере. страны Ахвяры, страдали. конечно. Конечно, конечно. Там больш што ўсё ж такі асноўныя сілы яны ўжо, ну, не асноўныя сілы, але тыя сілы, якія змыкалі, яны ўзялі ўжо і камунікацыі праз Лучосу. Ну, дарэчы, наконт падрыхтаванасці, калі штурмавалі Лучосу, гэта яшчэ адна перашкода, прычым прыродная перашкода, не самая простая, потому что вакол Віцебска рвоў хапае і вось і рэк такіх глыбока прарэзаных, але нашыя войскі былі падрыхтаваны. У выпадку, калі б яны не ўзялі масты, былі створаны спецыяльныя падраздзяленні, якія павінны былі у самыя сціслыя тэрміны аднавіць гэтыя транспартныя камунікацыі. А Дзвіну увогуле паміж Шуміліна і тымі ж Бешанковічамі там два берагі, яны па сутнасці бралі як атрымалася. Шмат прыкладаў, калі людзі пераплаўляліся на платах, займалі плацдарм і дазвалялі астатнім таксама пераплысці, у тым ліку, па сутнасці, выкарыстоўваючы тое, што патрапілася пад руку, каб пераправіць амуніцыю, зброю і гэтак далей. І тым не менш вось усё роўна гэтая перашкода, Дзвіна, яна была ўзята. Таму тут прыкладаў гераізму шмат, іх можна Ну, я думаю, трэба яшчэ ўзгадаць і капітана Мясаедава абавязкова. Да. Один из первых, кто вошел в город Витебск и водрузил знамя Победы. У нас на Доме специалистов в городе Витебске. Это мы нагадаем, это насупраць ветэрынарнай акадэміі. Да, Первая здание новатора. сохранилось, коробка здания сохранилась. Да, и, собственно говоря, тот человек, который, грубо говоря, оповестил о том, что город Витебск освобожден. Ну, раз мы уже говорим об освобождении города Витебск, конкретно 26 числа, в целом война для Витебска, да и для любого советского города, это страшное событие. Если мы говорим конкретно о Витебске, это 1083 дня оккупации, это 118 человек, которые встречают наших освободителей в этот день. Эта цифра всем известна. И есть у нас небольшая фотография. Давайте я покажу. Сделанная Давайте. Как раз-таки 26 июня 1944 года. Это Вера Семеновна Лагерь. Кулагина, да, абсолютно верно. Сзади есть надпись, можно зачитать. Это, собственно говоря, первые часы первого освобожденного дня. Давайте, ну, вот покажу, калі можна. Калі у нас ёсць такія тэхнічныя магчымасці паказаць гэты надпіс, ось што ён прысутнічае. Ну, фотаздымак унікальны тым, што ён зроблены І тут ў першы дзень напісана: вызвалення Віцебска, і на ім змешчана Первый день И первые, по-моему, и часы. в первый день и в первые минуты в освобожденном Витебске, площадь Свободы у автомашины. Фото Дмитрий Попель, военный корреспондент, 26 июня 1944 года. Ну, вообще, в целом, освобождение — такой вопрос довольно относительный. Все та же Вера Семеновна отмечала, что когда на площади Свободы уже было объявлено об освобождении города, в районе Марковщины, ДСК бои только начинались за город Витебск. Поэтому, в любом случае, эта фотография символ вот той победы, улыбающейся девушки, которая Ну, не проста дзяўчына, але ж яшчэ Конечно, да, вядомая. Надо отметить, да, это наша подпольщица, она работала на территории в районе нашего города, у нее подпольная кличка была Лиса, она сначала была связной, собственно говоря, этим занималась, и тоже внесла огромный вклад в нашу общую победу. Ну, тым больш мемарыяльная дошка побач знаходзіцца якраз на вуліцы Камуністычнай на скрыжаванні Урыцкага, прысвечаная гэтай знакамітай асобе, грамадскаму дзеячу ўжо савецкага часу, ну і, канешне, актыўнаму удзельніку руху супраціўлення на тэрыторыі акупаванай Беларусі. Ну і давайте яшчэ пакажам вось гэты экспанаты, напрыклад, флягу тут таксама можна так Да, і конечно. пакажу. Да, это немецкая фляга. Якая? Немецкая фляга. А, немецкая фляга. Она, видно, попала, Але як, ну, як трофейная, я так да, разумею, попала потому в руки что русскому бойцу. Можете и он прочитать на ней сами зараз. свои инициалы и свои, соответственно, данные написал. А вось та, якая зроблена са шкла, гэта Яна, мне яна ж здаецца, менш вельмі практычная непрактычная. у баю. Я вам объясню, почему так. Мгм. Потому что в начале 20-х годов был большой дефицит железом вообще любой партии. И было принято решение изготавливать фляжки стеклянные. Она сделана по образцу царской фляжки еще тех времен. Ну, из стекла. Их носили до начала войны и только потом от них отказались. Они бились, конечно, поэтому еще Они сейчас бьются. Ну і калі ляжыць ружжо, я спадзяюся, тут яно не стрэліць, конечно. Нет. Мы ўжо жартавалі, што побач з Дулавым сядзелі, але пад дулам так роўненька няма. Не было такога. А гэта мы ўжо так пачулі ад вас, гэта тая самая знакамітая трохлінейка, так? Да, трехлинейка. Ну, в простонародье трехлинейка называется сама винтовка Мосина, образца 1891 года и модернизации 1930. Данная винтовка конкретно 1937 года. производства. Она еще довоенная. Это драгунский вариант, один из трех вариантов, который, в принципе, с которым наш солдат и прошел всю войну. Начиная с 1938 года, с Хасана, Халхин-Гол, Финская война, ну и, соответственно, Великая Отечественная. Ну і той самы знакаміты штык, якога баяліся ўсе немцы, ён таксама прысутнічае. Да, он игольчатый, да, можно его посмотреть, покрутить, если есть желание. Рызыкнёш? Не. Это ўжо сам потым У военкомате. У военкомате, так. Ну і все, Іван, не засталося, у нас не засталося часу, Дзяніс Валер'евіч. Калі толькі хвілінка літаральна вось яшчэ нешта падвесці вынік. Так, одна хвілінка. 26 ўжо вечарам, па сутнасці, віцебская групоўка ворага была падзелена на тры часткі, і яна паступова ліквідавалася. Спробы прарвацца, адарвацца, адступіць, тым больш што там было адрэзана, яны нічога не далі. У выніку у віцебскім катле знікла 5 нямецкіх пехотных дывізій, гэта 35 тысяч чалавек, прычым па розных падліках забіта з іх каля 20 тысяч, колькасць пленных называецца самая розная, ад 10 до 19 тысяч, но тут трэба яшчэ разбірацца, таму што ў успамінах лічбы розныя. Больш таго, 63 часці і злучэнні за вызваленне Віцебска атрымоўваюць ганаровае званне віцебскіх. Ну а 27 чэрвеня ў 11:45 тым немцам, якія яшчэ аказвалі супраціўленне, быў дадзены ультыматум, і ў 12:37, доўга не чакаючы, яны нават гадзіну не пачакалі, яны капітулявалі, яны вывешалі белы сцяг. Праўда, асобна яшчэ, не ведаючы сітуацыю, разумеючы, што гэта таксама лакальныя баі, аказвалі супраціўленне, але, ну, ім не пашанцавала, можна сказаць і так. Дзякуй Богу, што ім не пашанцавала. Дзякуй, што прыйшлі. Асабліва вось нашы удзельнікі клуба. Дзякуй за вашу працу, за такі цікавыя расповеды, такія экспанаты, якія, ну, сапраўды каштоўныя для нас. Мы працягнем ужо ў наступным сезоне, так? Ну, але зараз горад мы вызвалілі, і зараз давайте паглядзім разам з вами, каго захапіў у палон Александр Карэнман сваімі цікавымі пытаннямі. Дзякуй Богу, наш мірны час. Патрапу тэлек. Всем привет, это телерадиокомпания «Витебск». Мы сегодня находимся на Витебск Автосити. Меня зовут Саша Каринман, со мной мужики из Буэнос Утрас. Это Саша Назаренко, Дима Климов. Привет, парни. Привет. Что от вас хотят вообще? Что сегодня будет? Сегодня мы будем тестировать новый белорусский автомобиль Geely Atlas. Вообще хотели с утра на рыбу поехать, но как только нам сказали, что, ребята, не хотите проехать бесплатно, тем более. Совершенно, На да. большом черном джипе. Но удочки взяли. Удочки Ну, всегда с собой, да. с собой. Да, и черви. Это заметно. Да. Давайте обойдем вокруг автомобиля и посмотрим, на что ж он горазд в плане дизайна. Давайте обратим внимание на закрывание дверей. Она легко открывается, а закрывается. Песня. Это сказка. Как у том BMW. Красота. К багажнику. Багажник. Многие автопроизводители пишут объем багажника в литрах. Это неправильно, потому что у машин, которые сделаны для рынка нашей страны, объем должен измеряться в бульбомешках. Поговаривают, сюда влазит 6 бульбомешков. А если так вот утрамбовать, то еще и мужик. Сим-салапи, махалай, махалай. Ляшки-масяшки! Обратите внимание, это белорусский автомобиль. В капоте стоят газовые упоры. Это красота. То есть не нужно головой каждый раз поддерживать, когда лезешь в капот. Пока ребята испытывают Джили, дай бог им здоровья, мы зашли в Витебск Автосити, здесь очень комфортно, очень много красивых автомобилей, работает кондиционер, можно посидеть на диванчике, отдохнуть. Там только не хватает кальянов, мне кажется, а так все есть для отдыха. Я бы там даже немножечко приснул, но нужно пообщаться с людьми, которые здесь обитают. Расскажите, пожалуйста, вы здесь впервые? Нет, я не впервые. У меня автомобиль, я покупал здесь автомобиль «Шкода». И всегда прохожу здесь ТО, когда была автомобильная гарантия, и потом мне сервис понравился, и я продолжаю уже не гарантийные автомобили обслуживать здесь. Да, то есть вы мало того, что убедились в том, что гарантийное обслуживание неплохое, и решили уже никуда... Седьмое ТО автомобиль. Очень приятный момент, пока ты ожидаешь свой автомобиль, можно даже посмотреть футбол. Давайте-ка присядем мы в это чудо китайско-белорусского автопрома. Чудо в хорошем смысле этого слова, судя по первым впечатлениям. Мы остановили свое внимание на вот этих вот поручнях. Я думаю, знаете, для чего это, Александр чего? Анатольевич? Чтобы белорус, пересевший в Geely Atlas с автобуса, сразу не растерялся. И для него Держался, это, да? держался, для него это не было бы каким-то шоком, чтобы переход был плавный. Спокойнее. это Спокойно, так. Ну да, хорошо. держаться. Попробуем завестись, да и проехать уже. Давайте, да. Все. Пристегнитесь, Александр Анатольевич. Нас ждут незабываемые ощущения. Что касается кондиционера, вот на улице где-то у нас сейчас плюс 30, машина черная, машина стояла на солнце, мы вот в нее сели буквально чуть-чуть, подержали включенным кондиционер и уже прохладненько. То есть кондиционер достаточно хорошо работает, это не может не радовать. Давайте остановимся и посмотрим на различные плюшечки и фишечки, которые здесь есть. Здесь есть электронный ручник. То есть не надо каждый раз вот это вот все делать, а можно это все одним нажатием кнопочки все это делать. Здесь достаточно хорошая посадка, ну, как мне показалось. То есть если вы привыкли ездить вот летом, как знаете, многие мужчины вот очень любят вот так вот открыть окно. Красиво, давай, красиво. И вот так вот, вот. Чтобы, во-первых, получать витамин D хотя бы одной конечностью, делать себе красивый водительский загар и вообще круто смотреться. У тебя красиво развиваются. Да. Вот, значит, остановились. Остановились. Ручничок. Вот, вот так вот нажимается. Ага. Вот. Ага, значит, все на пар. Автомат. Автомат. Извините меня. Значит, отстегнулись. Ага. Вот. И меняемся местами. Едем. Наслаждаемся. Не, ну такое приятно, что ну. Приятно, да. Нормально. Разгонимся, может, давай сейчас? Да, попробуем разогнаться. Тапку в пол! Погнали! Ой, подождите, вот как будто ветер вот разбивает остатки разума, да. Ну, достаточно быстро она идет. Немножечко даже вжала меня в сиденье. Да, и обратите внимание, что касается белорусских автомобилистов, которые зимой не снимают головной убор в автомобиле. Да. Посмотрите на пространство между головой и потолком. Прекрасно вписывается, и даже еще остается несколько сантиметров для бобровой шапки. Или петушка. Или петушка, да. Сзади места достаточно много, так что если хотите посадить свое дружное семейство, оно туда прекрасно помещается, как, в принципе, и ящики с рассадой. Вот чего вам не хватает, Александр Анатольевич, в этом автомобиле? Да. Мне не хватает большого багажника. То есть, по мне, багажник должен быть еще больше. Ну, потому что я люблю там, знаете, чтобы палатка, вот это там куча мангалов, всего-всего. Конечно, для меня... Но с другой стороны, как семейный универсальный автомобиль, на котором не стыдно и в городе показаться, и красиво лосю показать свой автомобиль в лесу, эта машина как бы подходит. Да. Джили машина, чтобы показать лосю. Это Geely Atlas 2.4, полный привод, 149 коней. В этой комплектации есть система громкой связи Bluetooth и hands-free. Можно разговаривать, ехать куда-то. За это не оштрафуют. Можно купить жонки, которые она же любит, женщина любит. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вот это хорошо. Это хорошо, да. Значит, задние датчики парковки. Это для любителей все-таки парковаться на звук. Это когда тюк, о, запарковался. Они очень хорошо помогут им в этом. Передние датчики парковки, это то же самое. Тоже когда тюк. И есть камера заднего вида с динамической разметкой. А в комплектации luxury еще, Александр Анатольевич, знаете, что есть? Да. Есть еще... Не укачивает? Укачивает. Есть еще проекционная подсветка с логотипом Geely. Ничего себе! Ну, то есть, я не знаю, где она стоит, где она видна, светится, И на нее можно полюбоваться. Подозреваю, что где-то вот здесь вот на руле, чтобы вы ехали и не забывали, что вы едете на Джили. Потому что, ну, а на чем я На еду? чем я еду? Что за машину я вчера купил? А в ноги дуют, у меня нога замерзла. Александр Анатольевич, замерзли ноги, поэтому мы прекращаем тест-драйв. У меня прямо кондиционер дует в ногу, которая давит на газ. Хоть бы нас предупредили, мы бы взяли валенки с собой на тест-драйв. Здесь кондей так работает. Здесь серьезно. хорошо работает кондей, Ну, да. Да. Чуть что, знаете, вот иногда в некоторых семьях делают пельмени, потом морозят. Можно так тоже занести в Джили, а не Морозить пельмени. Это новый слоган. То есть первый слоган мы придумали: Джили не стыдно показать лосю. И морозим пельмени вместе с Джили. Друзья, парни приехали, я наконец понял, почему Джили называется «Атлас». Мне кажется, по такой лояльной цене автомобиль может себе позволить даже учитель географии. Давайте узнаем их ощущения, впечатления и переживания. Это машина для спокойной, размеренной семейной езды. Универсальная машина, потому что высокая, большая, можно и на шашлыки, можно и в лес, можно на озеро, можно и на базар. И ребенка с роддома забрать. Хоть 10. Одновременно. Да. Самое главное, почему же все-таки нужно приезжать именно на Витебск Автосити? Потому что мы предоставляем полный спектр услуг, таких как продажа автомобилей, сервисное обслуживание, услуги малярно-кузовного цеха, финансовые услуги, также возможность страхования. И самое главное, что, приезжая к нам, вам нет необходимости ехать больше никуда. Мы сделаем все, что нужно для вашего автомобиля. Спасибо большое. Приезжайте, дело за вами. На гэтым і скончыліся нашы курсы ў гэтым тэлевізійным сезоне. Працягнуцца яны ўжо восенню, а ўсе папярэднія выпускі ад з'яўлення чалавека на нашых землях і да Полацкага княства можна знайсці ў YouTube і там усё паглядзець. А ўжо восенню будзем далей, далей, далей вывучаць гісторыю нашага Віцебска. А зараз для вас узорны вакальны калектыў «Рознакаляровая планета» гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Пакуль. Пакуль. Печали здесь не будет, не будет и тоски. Ненастье нас забудет, над летом вопреки. Засияет солнце свет, каждый будет в нем совет. Будем жить мы вместе много лет. Этот солнечный город, город мечты, город красоты. Этот солнечный город, город мечты, где будем я и ты, где будем я и ты. Затерялся где-то след огорчения и бед. Мы пойдем с тобой туда, где живут друзья. Этот солнечный город, город мечты, город красоты. Этот солнечный город, город мечты, где будем я и ты, где будем я и ты.